Прывітанне, сябры! На канале грамадскай кампаніі «Годна» з'явілася функцыя «Спонсарская подпіска». Цяпер кожны з вас можа стаць фундатарам «Годна». Вашая падтрымка дапаможа нам і надалей штодзённа ствараць новыя праекты ў сучасных фарматах. Разам з музыкамі мы здымаем кліпы і робім онлайн-канцэрты. З блогерамі вандруем па Беларусі і распавядаем пра неверагодныя мясціны і цікавых людзей. З гісторыкамі раскрываем неверагодныя гісторыі пра наш край. З вольным хорам вучымся спяваць беларускія песні, якія натхняюць. Годная Беларусь і годны двор. Мова-чэлендж і мова-фэст. Спяваем разам і навокал. Гэта тыя праекты, якімі мы ганарымся. Мы імкнёмся аб'ядноўваць беларусаў на грунце пазітыўных і агульных для ўсіх каштоўнасцей. Тут і цяпер. Бо Беларусь – гэта край годных ідэй. Падтрымайце нас у гэтай справе, і ўсё будзе годна.